Для ўсіх, хто ведае, што я знаходжуся на вучобе ў Ваядалідзе, будзе крыху нелагічным тое, што сваё першае падарожжа я пачынаю менавіта ў Мадрыдзе. Ну, але так атрымалася, на Ваядалід чагаеш дзе. Трэба пачынаць падарожжа з высокіх пунктаў, таму ўлезлі ў Корте Інглеш. Корте Інглеш – гэта вельмі вядомая сеть супермаркетаў Гішпаніі, і трэба было там пасілкавацца, але маю ўвагу прыцягнула вось гэта шыкоўная панарама за акном. Полюбуйтеся, якое гэта хараство, увесь Мадрид амаль як на далоні. Vale, estamos con Francesco de Madrid, estamos paseando hacia la Plaza Mayor de Madrid. Francisco, saluda. Hola. Hola, hola a todos. Hace buen tiempo, Calor. hace calor, sí, y el paisaje es increíble. Вітаю всіх, мої дороженькі. Цяпер мы знаходзімся з вами на Плаца Майор. Што мне вельмі падабаецца, што таксама як на галоўнай плошчы Мадрыду, так і ва ўсіх яго вельмі важных турыстычных пунктах знаходзяцца статуі каралёў Гішпаніі. Тым разам мы бачым перад сабой Феліпе III, Філіпа III, пры каторым расцвеў гішпанскі тэатр 16 стагоддзя і не толькі, пры так званай эпосе Siglo de Oro, залатога веку. Без дзяленейшае разуменне, якімі вулачкамі тут ходзім, але ў прынцыпе, што не вулачка, то асобны момант на тое, каб паглядзець, парабіць фотачкі, проста пазахапляцца наваколлем. І гэта насамрэч цудоўна. Queridos míos, se ve estupendo. Мае даражэнькія. У прынцыпе, усё стандартна. Спазніўся на цягнік. Оказывается, што лепш на цягнікі ў Гішпаніі не спазняцца, таму што гэта не польскія цягнікі, которые могуць табе прыехаць ад 5 хвілін да, ў прынцыпе, 5 гадзінаў пазней. І што вылілася ў гэта? Вылілася гэта ў тое, што я цяпер шпацырую па цудоўным парку Кампо де Моро, который, ў прынцыпе, павязаны з даволі такі даўняй гісторыяй яшчэ з часоў арабскай канквісты Гішпаніі, а дакладна ўжо гішпанскай рэканквісты. Гэты парк неаднойчы гарэў, неаднойчы быў рэстаўраваны, а цяпер ён так цудоўна выглядае. Я падазраваю, што мне хопіць часу, і мы з вамі дойдзем нават да Палаціо Рэаль. Назіраем хараство натуры.
Амінаючы парк не мог не звярнуць увагу на іншыя цікавыя краявіды, таму што Мадрыд і проста імі перапоўнены. Але ўсё ж такі мусіў вярнуцца да палацу. Тут маю ўвагу звярнула Катэдраль де Санта Мария ла Реаль де ла Альмудена, которая знаходзіцца пры Палаціо Рэаль. Па-за тым, што гэта вельмі цікавы архітэктанічны манумент сам па сабе звонку, да яго яшчэ можна было ўвайсці бясплатна, хаця з іншага боку ад уваходу ад боку ўваходу да палацаў знаходзіцца музей, который ўжо платны. Што мяне ўразіла, па-першае, гэта вялікія памеры гэтага храму. Па-другое, я падумаў, што хутчэй за ўсё мшы і набажэнствы адбываюцца тут вельмі эфектоўна, а па-трэцяе, я ніколі так блізка не меў магчымасці пабачыць алтару. У Кракаве, канешне, існуе такая магчымасць, але там гэта платна, а тут ты можаш проста ўвайсці сходачкамі і паглядзець усё настолькі зблізка. Я ўжо не кажу, што надвор'е вельмі спрыяла таму, каб паназіраць на цудоўную панараму пляцу перад палацам, паміж палацам і храмам. І, на жаль, не атрымалася ў мяне ўвайсці ў сярэдзіну палацу, каб зрабіць нейкі там відэагляд, таму што мне проста не хапіла цярплівасці стаяць вось у гэтай чарзе. Ну, добра, можа, не настолькі яна была вялікая, але проста не было на гэта часу. Усё ж такі атрымалася зрабіць вось такую крутую панараму самога дворыку палаца праз, каб ужо не смяяліся, праз браму. Але тут ёсць настолькі цікавыя краявіды навакол, што варта над імі пазахапляцца крыху даўжэй. Мадрыд гэта вельмі турыстычны горад, і мне ўвесь час хацелася далучыцца вось да такіх групак турыстаў, каб пахадзіць яшчэ крышку больш па гэтых вулачках Каллеjones, даведацца цікавых гісторыяў пра манументы культуры, архітэктуры, трошкі больш насыціцца паветрам у гэтым горадзе і ягонай культурай, гісторыі. Але, на жаль, мой час быў вельмі абмежаваны, і мне трэба было вяртацца назад у Ваядолід. Адзінае, што хачу вам параіць, памятайце заўжды, мае каханыя, што культура ніколі не дзеліць, культура заўсёды яднае. Тым часам сардэчна вас вітаю і ў наступным адцінку бачымся.